Улады кажуць, занятасць расце, а беспрацоўнасць амаль нулявая, заробкі растуць, пенсіі растуць, усё расце. А чаму ж тады людзі не адчуваюць вось гэты рост і не жывуць лепш? Слухайце, ну, перш за ўсё, тое, што заробкі растуць, гэта насамрэч не так, таму што як лічыцца сярэдні заробак у краіне? У нас ёсць менеджеры, які атрымлівае 10 тысяч беларускіх рублёў, і ёсць яшчэ 9 працоўнікаў, якія атрымліваюць 1000 рублёў. І сярэдняя атрымліваецца вельмі добрая лічба. Але насамрэч асноўная маса людзей атрымлівае 1000–1500 рублёў, і гэта гразнымі, разам з падаткамі. І вось гэта больш рэальная лічба, якая паказвае тое, што атрымліваюць беларусы. Калі мы гаворым таксама пра тое, што цэны, кошты на ўсё растуць, і зараз гэты тренд будзе прадаўжацца, таму што энергетычны крызіс, ён паўплывае на кошты на ўсе тавары, тым больш на харчовыя тавары, і людзі будуць адчуваць гэта яшчэ больш. То бок беларускі спажывец перш за ўсё будзе адчуваць на сябе гэта. І вось тое, што рэпартуюць беларускія чыноўнікі, што заробкі растуць, усё вельмі добра, беспрацоўя няма ў краіне. Тут таксама пытанне да беспрацоўя, наогул да гэтай сістэмы, таму што для беларуса лепей не рэгістраваць сябе як беспрацоўны, таму што гэта вельмі цяжкая сістэма, і яна нічога табе не дае. Так, і ты трапляеш у гэтую сістэму, і выйти з яе ўжо складана. То бок яны нічога не прапаноўваюць людзям. Напрыклад, як гэта працуе ў еўрапейскіх краінах, ты прыходзіш у джоб-цэнтр ці нейкія іншую структуру, табе, першае, памагаюць з перакваліфікацыяй, даюць субсідыю на тое, каб ты атрымаў кваліфікацыю недзе ва ўніверсітэце, ці ты пачаў бізнес, стартап нейкі, і цябе заўсёды суправаджаюць. У нас у Беларусі гэта так не працуе. Ты прыходзіш, ты павінен шмат якіх паперак запоўніць, павінен хадзіць на нейкія, адклікацца на нейкія вакансіі, якія табе даюць, але гэта заўсёды не вакансіі па тваёй спецыяльнасці, з заробкамі там па 900 рублёў, па 1200 рублёў, куды людзі... Часцей за ўсё гэта будзе нізкакваліфікаваная праца. Так, насамрэч. То бок яна не працуе эфектыўна. І беларусы, яны вырашаюць не ісці рэгістраваць сябе як беспрацоўныя, а займацца пошукам працы самастойна. І таму вот гэта не мэчыцца гэтай лічбы ў нас з заробкамі, з беспрацоўем і гэтак далей. Ну, то бок, увогуле, улады не хлусяць. Ну, вось гэта нават не сярэдняя арыфметычная, але ж вось нешта атрымліваецца. Менеджер 10 тысяч беларускіх рублёў атрымлівае, а хтосьці, працаўнік, там 1000 беларускіх рублёў. Ну так, урэшце рэшт, гэта атрымліваецца 5-6 сярэдняя. Слухайце, эканоміка гэта не толькі пра лічбы. Эканоміка гэта перш за ўсё пра людзей, пра дабрабыт людзей. І таму тут нельга казаць, хлусяць чыноўнікі ці не хлусяць. Як адчуваюць сябе людзі ўнутры краіны? Я, допустим, у сваім тыктоке я раблю караценькія відэа пра заробкі таксама, пра тарыфы на ЖКХ. І вось у мяне там 1000 каментароў, што людзі атрымліваюць заробкі па 800, па 900 рублёў. І за гэтыя грошы павінны сваіх дзяцей расціць, выхоўваць, купляць ежу, плаціць падаткі, плаціць ЖКХ і гэтак далей. Але у іх у гарадах няма наўпрост. Ні паліклінікі няма, ні дарог няма, нічога няма. Бывае так, што няма крамы, куды схадзіць і купіць ежу. Так аб чым гэта гаворыць? Як людзі сябе адчуваюць унутры краіны? Вось гэта эканоміка. Як людзі сябе адчуваюць? Што яны могуць сябе дазволіць? Практычная эканоміка. Могуць ли яны дазваляць сябе пакупаць вопратку кожны сезон? Ці могуць яны дазваляць сябе з'ездзіць хоць раз на год у адпачынак? Не, яны не могуць гэта сябе дазволіць, калі яны не менеджеры. Але статыстычна ўсё роўна дзяржава піша пра тое, што занятых
стала больш. Вось гэтыя занятыя, якіх яны далічваюць у свае спісы, гэта людзі, якія вось новыя, якія дадаліся, якіх стала больш. Яны гэта тыя, хто прыйшлі з прыватнага сектару і перайшлі ў дзяржаўны за гэты час. Ці гэта, мабыць, нейкія людзі, якія толькі прыехалі. Больш за тое, скарачэнне ІП на 10, амаль на 20%. Гэта тыя самыя ІПшнікі, у якіх змяніўся... Одна частка. Гэта не ўсе ІПшнікі, таму што ўлады зараз праводзяць гэтую палітыку, яны прывозяць мігрантаў працоўных з розных краін, пытаюцца іх працаўладкаваць на нейкія прадпрыемствы. Не ўсе застаюцца, не ўсе гэта могуць трымаць. А мігрантаў далічваюць да гэтага вось новых занятых? Конечно, далічваюць. Тым больш зараз ёсць нейкія лічбы, якія паказваюць, што, напрыклад, калі мы параўноўваем узрост, былі, напрыклад, была моладзь, але потом моладзі не стала і з'явілася там, напрыклад, больш за 10 тысяч людзей, якія пераскочылі гэты этап моладзі там ад 20 гадоў до 25, а потым з'явілася у нас плюс 10 тысяч працоўных з 30 там или 35 гадоў. То бок у нас моладзь з'язджае, а прыязджаюць мігранты нейкага ўзросту, якія улічваюцца таксама у гэтую статыстыку. І вось іх становіцца болей, напрыклад, з параўнаннем з прошлым годам. Але калі мы будзем параўноўваць занятыя, напрыклад, з 19 ці з 18 годам, мы убачым вельмі дрэнныя лічбы. Што датычыцца бізнеса і ІП, так, напрыклад, калі мы гаворым пра маленькія гарады, калі ты працаваў прадпрымальнікам, і зараз ёсць гэтыя законы, што ты туніядзец, павінен плаціць гэтыя поўныя тарыфы ЖКХ і гэтак далей, у табе няма выхаду, як ісці і працаваць кудысьці. І калі мы гаворым пра маленькія гарады, гэта насамрэч дзяржпрадпрыемства, таму што бізнес не можа працаваць у такіх умовах, калі яго душаць кожны год, год за годам, то падаткі павышаюць, то нейкія умовы робяць более цяжкімі для вядзення бізнесу. І тады, канешне, чалавек прадпрымае рашэнне ісці, хоць кудысьці, таму што неабходна зарабляць грошы. А калі гэта маленькі горад, гэта насамрэч больш за ўсё гэта дзяржпрадпрыемствы з маленькімі заробкамі. А ёсць яшчэ адзін ракурс. Зараз ідзе паўнамаштабная вайна. Беларусь гэта частка гэтай агрэсіі. І я так разумею, у Беларусі частка людзей працуе на дзяржаўных прадпрыемствах ваенна-прамышленнага комплекса. Гэта павялічвае колькасць новых занятых у гэтай статыстыцы ці зараз не. Гэта была хваля ў 22-23 годзе, калі было добрае інвеставанне з боку Расіі. Зараз сітуацыя пагоршылась, таму што Расія ўжо ёсць дакладныя лічбы, і Белпол публікаваў у сваіх дакладах, што Расія піша пісьма на беларускія прадпрыемствы аб тым, што яны не могуць падпісваць кантракты па тым коштам, якія былі год таму ці 2 гады таму, таму што ў іх у саміх не хапае грошай у Расіі. І яны просяць зніжкі там 10% ці 7%. То бок зараз няма гэтых рэсурсаў, каб павялічваць колькасць працоўных на гэтых прадпрыемстваў. Зараз ідзе вайна ўнутры прадпрыемстваў, каб вырабляць і хоць нешта зарабляць, таму што прадпрыемства ўжо мадэрнізавана, каб вырабляць нешта для ваеннага комплексу, але прадаваць мы можам толькі ў Расію. А ў Расіі грошы. Вось, а ў Расіі грошай няма. То бок такая нейкі цуцванг атрымліваецца і для працоўных, і для прадпрыемстваў, і таму там ідзе ўнутраная вайна таксама. Цікава працуе сістэма, але ж зараз давайте паразмаўляем пра пенсіі. Ці ёсць у Беларусі, у дзяржавы, увогуле, у беларускай дзяржавы уладаў грошы, каб плаціць пенсіі, ці ёсць некі куфарчык, адкуль іх можна ўзяць, ці гэта ўсё базуецца на расійскіх крэдытах зараз? І давайте акрэслім, у нас салідарная сістэма, так? У нас салідарная сістэма. Што гэта значыць? То бок тыя, хто зараз працуюць, яны плацяць узносы ў фонд сацыяльнай аховы. Частка заробкаў ідзе. Заробка ідзе ў гэты фонд, і адтуль плацяць пенсіі нашым пенсіянерам.
то і зараз кожны год гэты фонд працуе з дэфіцытам, які субсідуецца з дзяржаўнага бюджэту. І кожны год гэта амаль што 2 мільярды беларускіх рублёў дэфіцыт. Дэфіцыт, то бок, там грошай становіцца ўсё менш і менш. Так, а пенсіянераў ўсё больш. Ўсё больш. Вось. А маладых людзей, якія працуюць, яны ці з'язджаюць, ці іх менш? Вось, ці іх менш. І то бок у нас дэмаграфічная праблема, у нас скарачаецца занятае насельніцтва, і павялічваецца колькасць пенсіянераў. І таму, вось, опять же, тут атрымліваецца тое, што праз 5-7 гадоў, калі гэтая сістэма будзе працаваць вось так далей, атрымаецца, што наогуле няма грошай, каб плаціць пенсіі. Таму што дзяржаўны бюджэт, ён выконваецца кожны год таксама з мінусам. І грошай браць неадкуда. Каб гэтыя грошы з'явіліся, эканоміка павінна стаць эфектыўнай, але без структурных рэформ гэтага не дамагчыся. Мы бачым, што сённяшнія ўлады, яны не зацікаўлены ў нейкіх структурных рэформах, таму што гэта эканоміка і наогул сістэма дзяржаўнага кіравання, яна выбудована на тым, што ёсць карупцыя на кожным узроўні. І яны зарабляюць на гэтым. І гэта выгадна непасрэдна для чыноўнікаў, для ўладаў. Але тут няма выгады ніякай для беларусаў. І таму гэтыя грошы ідуць у кішэні нейкага кола людзей, а беларусы нічога не атрымліваюць. І вось структурныя рэформы, яны выключаюць гэтую карупцыю. Яны робяць празрыстыя і дзяржрасходы, і ўсё астатняе. І гэта, на жаль, невыгадна для беларускіх уладаў. Таму сёння чакаць, што нешта адбудзецца пры сённяшніх уладах, нейкія рэформы, таксама пенсійная рэформа, но я гэтага не чакаю. Але нам патрэбна, вельмі патрэбна гэтая пенсійная рэформа. Яна павінна быць накапительнай, накапляльнай, то бок ёсць... Дарэчы, дайце парады, напрыклад, пакуль аб'яднаны пераходны кабінет, пакуль рыхтуе рэформы, таму што мы не можам прыступіць да гэтых імплементацыі гэтых рэформ. Але што зараз людзям рабіць, разумеючы, што пенсіі не будзе, ці яна будзе вельмі маленькая? Якія ёсць крокі, па якім можна? Слухайце, вельмі цяжка нешта параіць, таму што адкладаць, у чым адкладаць пытанне? Таму што інфляцыя і дэвальвацыя беларускага рубля. Калі мы гаворым пра нейкія інструменты, як, напрыклад, гэта працуе ў Польшчы ці ў іншых краінах, у беларусаў няма гэтых інструментаў. Укладаць у што? У дзяржаблігацыі? Тут таксама вельмі складанае пытанне, ці яны будуць даходнымі такімі, каб гэтыя грошы засталіся ў сваім кошце. Таму вельмі цяжка нешта параіць, навогул надо праводзіць рэформы. Чакаем іх. Дарэчы, ёсць яшчэ такі міф пра тое, што беларуская, мабыць, і не міф, што беларуская эканоміка, яна ўсё ж такі працуе на экспарт з Расіі, і што калі гэты экспарт ён скараціцца, то Беларусі некуды будзе прадаваць свае тавары. 60%. А можа зараз дзяржава зрабіць нешта, каб вось зараз нейкі новы шлях, мабыць, і Еўропе працягнуць руку, ці гэта так хутка не робіцца? Нейкі напрамак знайсці. Слухайце, ўсё робіцца хутка. Беларускі бізнес і дзяржпрадпрыемствы могуць пераарыентавацца на Еўропу вельмі хутка. 3 месяцы ці паўгады, і ўсё стане на сваім месцы. Патрэбна лишь адно: спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітзняволеных, дазволіць правесці сумленныя выбары, і будуць зняты санкцыі, і адкрыецца для нас Еўропа. Гэта ўсё проста, але Лукашенко гэта не хоча рабіць. Так, падаецца, што гэта ўсё, проста. Давайте жыць па-чалавечы. Шаноўнае гаспадарства, улады беларускія. Давайте па-чалавечы жыць ужо. Ніхто з Еўразвязу і Западу наогул не перашкаджае таму, каб гэта было зроблена. Больш на то, колькі мы бачылі, Польша рабіла крокаў насустрэчу, каб вызваліць Андрэя Пачобута. І гэта толькі зараз было зроблена, і зараз мы яшчэ пабачым, які эканамічны эфект будзе ад гэтага, што патрабавала Беларусь узамен. Але гэта ж ўжо дліцца больш за год, гэтыя перамовы. І Лукашенко не ішоў на гэтыя перамовы. То бок крокі з боку Еўразвяза, яны ідуць заўсёды.
але ўлады не адказваюць. Ну, мы спадзяемся, што ўсё ж такі вось разумных людзей паслухае нехта і скажа: вось Аліса Рыжычэнка кажа такія разумныя рэчы, давайте вось крок па кроку рабіць. Дзякуй вялікі, што прыйшлі, дзякуй, што распавялі. З намі была прадстаўніца у эканомікі і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета Аліса Рыжычэнка.